Падрыхтавалі наша каманда аналітычны даклад пра сістэмную падрыхтоўку рэжыму Лукашэнкі да магчымага ўступлення ў вайну на баку Расійскай Федэрацыі. Вось гэты дакумент. І фактычна мы прааналізавалі 10 накірункаў. І мы лічым, што Лукашенко сістэмна рыхтуе Беларусь да вайны на баку Расійскай Федэрацыі і фактычна стварыўшы адпаведную прававую, ваенную, ідэалагічную і нават фінансавую базу дзеля таго, каб падтрымаць, калі будзе такая патрэба з боку Расіі, агрэсію Расійскай Федэрацыі. Ну, калі паглядзім па першаму кірунку, канстытуцыйныя змены ў Беларусі. Лукашенко змяніў канстытуцыю Беларусі з нейтральнага статусу. Наша дзяржава ўжо не з'яўляецца нейтральнай краінай. Гэта змены ўнесены ў канстытуцыю, падпісана таксама закон, прыняты закон аб так званым Усебеларускім народным сходзе, які зараз мае прымаць рашэнне пра удзел Беларусі ў вайне на тэрыторыі трэціх краін. З аднаго боку, Лукашенко можа заўсёды выкарыстаць гэты усебеларускі народны сход, старшынёй якога ён з'яўляецца, дзеля таго, каб сказаць, што гэта не я прымаю рашэнне пра накіраванне арміі, а прымае рашэнне 1200 дэлегатаў, якіх ён туды прызначыў. Альбо, калі спатрэбіцца адмовіць Пуціну, ён можа спаслацца, што не я адмовіўся ад накіравання арміі, а гэта дэлегаты усебеларускага народнага сходу адмовілі ў прыняцці гэтага рашэння. Дарэчы, гэта усебеларускі народны сход не адбыўся ў красавіку, і яго тэрмін не вызначаны. Магчыма, ён адбудзецца якраз напярэдадні вучэнню Захад-2025. Другой накірунак – гэта новая ваенная дактрына. Яна фактычна дазваляе накіраванне беларускіх войскаў на тэрыторыю іншых краінаў і дазваляе ажыццяўляць апераджаючыя удары. Фактычна прыняты новыя законы аб ваенным становішчы і надзвычайным становішчы ў Беларусі. Гэта яшчэ адзін з элементаў падрыхтоўкі. Трэці накірунак – гэта закон аб прызыве асуджаных. Гэта можа ісці размова пра дзесяткі тысяч асуджаных беларускіх. Чацвёрты накірунак – гэта рост колькасці і кантрактнай арміі Беларусі. Сёння беларуская армія – гэта 63 тысячы разам з грамадзянскім складам уваходзіць у ўзброеныя сілы Беларусі. Плануецца павялічыць колькасць беларускай арміі да 80 тысяч чалавек. Фактычна армія ператвараецца ў інструмент таксама знешняй агрэсіі, і да гэтага ідзе адпаведная арганізацыйная падрыхтоўка. Народнае апаўчэнне – гэта яшчэ адзін з накірункаў. Лукашенко прыняў адпаведны закон і пастаянна праводзіць трэнінгі, навучанні так званага народнага апаўчэння на тэрыторыі Беларусі. Шосты накірунак – гэта мабілізацыйныя рэформы. Фактычна зараз можа адбывацца мабілізацыя праз рассылку позваў у армію з выкарыстаннем СМС. І, дарэчы, гэта можа забяспечыць хуткую мабілізацыю мінімум 289 тысяч резервістаў у ўзброеныя сілы Беларусі, калі такая патрэба будзе з боку Лукашэнкі. Зменшаны таксама ліміты, зменшаны абмежаванні па непрызыву войска. І гэта таксама павялічвае колькасць асобаў, якія могуць быць далучаны да ўзброеных сілаў Беларусь. Наступны кірунак – гэта сёмы. Гэта выдаткі на абарону і на вайсково-прамысловы комплекс. Лукашенко стаў прыдаткам Расійскай Федэрацыі. Яго прамысловасць працуе на заказ Расійскай Федэрацыі, Міністэрства абароны. І Лукашенко сам таксама павялічвае сродкі ў рэспубліканскім бюджэце на армію і ваенныя выдаткі. Так, толькі на гэты год выдаткі вырастаюць на 32%. Восьмы накірунак – гэта супрацоўніцтва з Расійскай Федэрацыяй. Тут мы пераходзім менавіта да таго, што ёсць адпаведныя дакументы. Гэта і ваенная дактрына з Расійскай Федэрацыяй, гэта і дамова о гарантыях бяспекі, якая была падпісана 6 грудня мінулага года і якая ўжо ўступіла ў сілу ў гэтым годзе, якая дае магчымасць, артыкул 5, фактычна без абмежаванняў расійскай арміі уводзіць свае войскі на тэрыторыі Беларусі, калі будзе нейкая, нават штучная пагроза, інфармацыйная пагроза, нібы агрэсію ў адносінах да Беларусі. І русскія могуць накіраваць сваю армію на тэрыторыю Беларусі. І тут таксама трэба казаць і пра вучэнні Захад-2025 па заявах міністра абароны Лукашэнкі Хрэніна, які ён зрабіў яшчэ ў студзені бягучага года. Гэта будуць самыя буйнейшыя вучэнні расійска-беларускі на тэрыторыі Беларусі ад апошніх. Апошнія вучэнні 2021 года, верасня 2021 года, у іх удзельнічала больш за 200 тысяч вайскоўцаў, якія, конечно, былі як на тэрыторыі Расіі, так і на тэрыторыі Беларусі. Расія накіравала ў Беларусь такія ракетныя комплексы, як С-400 і Іскандер-М. Фактычна Беларусь ператвараецца ў плацдарм вайсковых амбіцый Расійскай Федэрацыі. Дзевяты накірунак – гэта, умоўна можам сказаць, лінія Хрэніна альбо развіццё інфраструктуры. Лукашенко стварыў абарончыя лініі на межах з Украінай, Польшай, Літвой і
пабудаваў узмацняльныя раёны на тэрыторыі Брэсцкай, Гродзенскай і Гомельскай абласцей. Размова не ідзе пра тое, што Лукашенко баіцца, што хтосьці ажыццявіць агрэсію ў адносінах Беларусі. Гэтыя узмацняльныя раёны створаны на сітуацыю, калі можа быць контратака у выніку таго, што Лукашенко падтрымае агрэсію Расійскай Федэрацыі. Ну і 10-й накірунак – гэта ідэалагічная мабілізацыя і рэпрэсіі. Лукашенко рэпрэсуе, працягвае рэпрэсіі кожнага дня актыўную частку беларускага грамадства, якая актыўна выступае супраць вайны за дэмакратычныя змены ў Беларусі. Ён знішчае і знішчыў усе палітычныя партыі, незалежныя СМІ ўнутры Беларусі, грамадзянскія ініцыятывы. І ён зараз заняўся знішчэннем дэмакратычных інстытутаў за мяжой. Гэта і Каардынацыйнай рады Беларусі, аб'яднаная пераходная кабінета, які ён плануе аб'явіць тэрарыстычнай арганізацыяй. Знікла спікерка Каардынацыйнай рады. Быў выкрадзены член Каардынацыйнай рады, былы добраахвотнік палка Каліноўскага з тэрыторыі В'етнама. Гэта зрабіла спецаперацыя КДБ і гэтак далей. Але ідэалагічная машына працуе ў інтарэсах расійскага міру, якая мае на мэце, гэтая праца, змяніць погляды беларусаў да Расіі, погляды беларусаў да Украіны, погляды беларусаў да вайны і да Захада. Дзеля таго, каб у нейкай сітуацыі гістарычнай на мяжы ўжо стаяў бы беларускі салдат, але з мазгамі рускага чалавека, гатовы далучыцца да агрэсіі Расійскай Федэрацыі.